Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Супярэчкі са страхавой і разбітыя дарогі. Жыхары рэгіёна звярнуліся да старшыні аблвыканкама Івана Крупко. Стратэгічная культура ў самым разгары сяўба кукурузы. Майстры слова. Гомельскія журналісты прымалі падзякі ад гарадскога кіраўніцтва. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Ад асабістых пытанняў да сістэмных рашэнняў. Іван Крупко правіў прамую тэлефонную лінію і прыём грамадзян у Гомелі. Жыллёва-камунальная гаспадарка, дарогі, правядзенне камунікацый. Спіс пытанняў звычайны для падобных сустрэч. Што рабіць, калі ўзніклі супярэчкі са страхавой кампаніяй, а мясцовая дарога ад грузавых аўтамабіляў разбітая ўшчэнт? Адказы ведае Тацяна Пеменёнкава. Раніца першай серады месяца для кіраўніка рэгіёна гэта магчымасць пачуць, што хвалюе людзей. Геаграфія званкоў на прамую тэлефонную лінію шырокая. Жыхарка аграгарада Мічурынская скардзіцца на дзіравы дах у доме. У нас стекла прихожая, была с люстры вода капала в зале. И случилось так, что стык, эта плита в ванной, прилегающая к залу. У нас была проблема в ванной, протекала ванна. А у соседей ниже этажом и прилегающие квартиры протекал зал, потому что, я так понимаю, что плиты. Дах у выніку выправілі, але даты ў актах абследавання не супалі. І страхавая кампанія паставіла выплаты на паўзу. Губернатар ставіць задачу выразна, ніякай папяровай цяганіны быць не павінна. Все надо сопоставить. Я назначу комиссию, потому что очень трудно сейчас судить, что там произошло. Обычно страховщики дотошно разбираются по этой части. Все это надо видеть. Яшчэ адна тэма дыялогу – дарожны пульс рэгіёна. Жыхар вёскі Якімаўка Рэчыцкага раёна наракае. Велікагрузы разбілі шлях да дома так, што ад асфальту засталіся адны ўспаміны. Падобную карціну бачаць і жыхары Уваравічаў. Адказ кіраўніка рэгіёна дакладны: кожную яму на кантроль. Спецыялісты вывучаць стан пакрыцця, каб унесці праблемныя ўчасткі ў графік вялікага дарожнага рамонту. Пасля гэтага прыступілі да прыёму грамадзян. Как будет влиять строительство дамбы на нас, на состояние участков? У спрэчках аб вялікай вадзе важна расставіць кропкі над «і». Дамба – гэта перш за ўсё шчыт для населеных пунктаў, дзе людзі жывуць пастаянна. У закона і інжынераў логіка агульная. Дача – тэрыторыя сезонная. Садовае таварыства па дакументах не з'яўляецца жывым масівам, а значыць і патрабаванні да яго абароны зусім іншыя. Але галоўны аргумент спецыялістаў у самой глебе. Геалогію не падманеш. Будаўніцтва дамбы ў жывым сектары ніяк не адбіваецца на стане дачных участкаў. Тут усё завязана на меліярацыйным канале, які жыве по своих природных и техничных законах. За последние годы подтопление, как она сама подтвердила, данного участка не происходило. Ни в 24-м, ни в 25-м, ни в 26-м, хотя в 24-м году уровень реки Сош также высоко поднимался. Последнее подтопление, которое, по ее словам, было в 23-м году, будем следить за данной ситуацией, в случае возникновения принимать меры. Наступны пункт на карце зваротаў – Чачэрскі раён, пасёлак Кавалёў Рог. Жыхароў тут менш за 30, летам крыху больш. Пасёлак кампактны, але пытанне наспела маштабнае. Няма цэнтральнага вадаправода. Больш за палову вяскоўцаў праблему ўжо вырашылі самі, зрабілі асабістыя свідравіны. У такой сітуацыі цягнуць кіламетры труб за дзяржрахунак проста нерэнтабельна. Губернатар прапанаваў некалькі альтэрнатыўных варыянтаў. Або людзі ствараюць кааператывы і будуюць цэнтральную сетку разам з дзяржавай 50 на 50, або асабістая свідравіна для кожнага жадаючага, але з тэхнічнай дапамогай і растэрміноўкай на 3 гады. Тацяна Пеменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сяўба кукурузы набірае тэмп. Аграрыі Гомельшчыны засеялі больш за 111 тысяч гектараў. Агульны план выкананы на 40%, а па зерневым кірунку рэгіён выйшаў на фінішную прамую. У лідарах сяўбы Кармянскі і Веткаўскі раёны. Не адстае і Палессе. Наша здымачная група адправілася ў Жыткавіцкі раён, каб убачыць, як закладваецца будучы ўраджай. У палях тэхніка працуе са світання да захаду. Асноўны аб'ём работ на вопытных майстрах. Адзін з тых, хто робіць для гаспадаркі Дзякавіча львіную долю плана, механізатар Дмітрый Рабцаў. Сакрэт эфектыўнасці просты – каласальны досвед. За рулём сельгасмашын Дмітрый ужо каля 30 гадоў. Ён ведае і мясцовую глебу, і тэхніку, як свае 5 пальцаў. Техника хорошая, работать хорошо, удобно, приятно. Навигация есть.
Сам он едет, рулюет. Что от вас нужно, как от механизатора, несмотря на то, что автоматизировано все? Ну, смотреть за... чтобы процесс высева шел, чтобы просева не было. Для адкрытага акцыянернага таварыства Дзякавічы кукуруза культура стратэгічная. Ад яе напрамую залежыць харчовая бяспека гаспадаркі і кармавая база для жывёлагадоўлі. У гэтым годзе задачы маштабныя. Царыцы палёў адвялі звыш 3000 гектаров. Посеяно порядка 700 гектаров кукурузы. Планируем завершить сев к 25 мая. Сейчас в сутки, в день мы сеем порядка 110-120 гектаров. Обеспеченность семенами мы закупили еще в конце прошлого года. Зимой привезли все семена. Удобрениями тоже обеспечены за счет собственных средств, за счет средств бюджета. Надвор'е сёлета кідае з адной крайнасці ў іншую. Спецыялісты гаспадаркі ўзгадваюць, літаральна некалькі тыдняў таму на гэтых палях стаяла вода, і тэхніка не магла зайсці ў нізіны. Сёння ж на гарызонце пыл слупом. Верхні пласт глебы перасыхае імкліва. Марудзіць нельга. Галоўная задача – злавіць рэшткі вільгаці і ўкласціся ў жорсткія агранамічныя тэрміны. Чтобы собрать хороший урожай, нужно обязательно сеять вовремя, чтобы была погода хорошая, чтобы была влажность, сроки, потому что это все зависит на урожайность. Все влияет на урожайность кукурузы. Вот сегодня почва, то есть... Почва должна быть прогретая до 10 градусов. Ну, лучше, конечно, до 12. Тогда можно уже сеять. Следить за погодой, за прогнозом погоды, измерять почве температуру. Нягледзячы на тое, што асноўны моц гаспадаркі кінулі на сяўбу кукурузы, паралельна ідзе ўнясенне ўдабрэнняў і падрыхтоўка глебы. На наступным тыдні гаспадарка плануе ўключыцца ў нарыхтоўку травяністых кармоў. Вясенні дзень тут у прамым сэнсе год корміць. Тацяна Пеменёнкава, Ганна Кустачова, Владислав Козлов, тэлерадыёкампанія «Гомель». Ён асабіста тэлеграфаваў у Маскву вестку аб прыгаворы нацыстам у Нюрнбергу. 101-гадовы ветэран Пётр Упораў сустракае набліжэнне Дня перамогі ў коле сям'і і ўдзячных гамяльчан. Напярэдадні свята пачаліся традыцыйныя адрасныя віншаванні ветэранаў. Наша здымачная група паразмаўляла з героем. Парад! Смирно! Шагом марш! Камандуе парадам сёння 7гадовы Ілля, праўнук уральскага сувязіста, які асабіста тэлефанаваў у Маскву вёстку аб прыгаворы нацыстам у Нюрнбергу. У кожнага ветэрана свая гісторыя, асабісты лёс і адна на ўсіх – перамога. 101-гадовы ветэран Пётр Упораў сёння як ніколі ва ўспамінах. Некалькі гадоў таму пераехаў з Урала ў Гомель да дачкі. Кажа, аднойчы пагасцяваўшы, не захацелася з'язджаць. Адчуў, што тут ён як дома. Выхадзіла, песню завадзіла. Нечаканы флешмоб у ворот прыемна здзівіў усю сям'ю. І тая самая фронтавая легендарная Катюша зноў не пакідае абыякавымі. Дачка Святлана за кадрам прызнаецца журналістам, не стрымала слёз. Это кто? Я. Это командир. Узрост адбіўся на здароўі, казаць ветэрану стала складана, але ў памяці падзеі ваенных гадоў адлюстраваліся назаўжды. Узгадвае свярдлоўскія школьныя гады. Рыхтавалі, кажа, у кулямётчыкі, але на фронце ў 43-м ваеннае начальства распарадзілася інакш. Грамотны, значыць, пойдзеш у сувязь. Памятае першую ўзнагароду за адноўленую пад бамбёжкамі сувязь паміж батальёнамі. Прыйшлося ныраць у ледзяную ваду і злучаць правады. З прылад толькі рукі і зубы. Дадае, але нічога, праца такая. Петром Яковлевичем мы общаемся не впервые, мы уже, наверное, лет 5 вместе проводим этот День Победы. И вы знаете, что на самом деле это настолько важно, настолько нужно, чтобы мы помнили, чтобы мы чтили. Это важно, наверное, больше даже для нас, чем для них, хотя для них, конечно, тоже, для ветеранов это очень важно. Но для нас важно, чтобы, во-первых, мы помнили уроки войны, чтобы мы ценили, чтобы мы понимали, что благодаря вот таким вот людям, как Петр Яковлевич, мы сегодня живем под мирным небом процветающей, светлой, чистой Республики Беларусь. И самое главное – это показать нашим детям, передать вот это почитание, вот эту гордость за нашу историю, за нашу победу. Крыху разгубіўшыся ад вялікай увагі, ваенны сувязіст з нашчадкамі працягвае быць на сувязі. Нястомны ў ваенных апавяданнях і добра памятаючы цяжар ваенных гадоў перадае галоўнае пасланне. Всех поздравляю с Днем Победы. Желаю всем доброго здоровья и чтобы не было войны, чтобы был мир.
А будет мир, будет жизнь. Ірина Драбышевская, Валерий Гапанько, телерадыёкампанія «Гомель». Сёння ў Гомелі стартаваў другі маладзёжны ваенна-патрыятычны форум. На працягу 2 дзён сотні маладых людзей пагрузяцца ў атмасферу гісторыі, службы і адзінства. Праграма форуму насычана падзеямі. Ад паказальных выступленняў сілавых структур да сур'ёзных дыскусій аб патрыятызме. Як прайшоў першы дзень, ведаюць нашы карэспандэнты. У вайсковай части 55-25 собраліся больш за 260 юных патрыётаў. Адзін з іх – Артём Гжысяк. Шлях да мары служыць айчыне для кадэта з Гродна пачаўся з дзяцінства. Артём упэўнены, падобныя мерапрыемствы дапамагаюць наблізіцца да мэты. Магчымасць убачыць армію знутры, пагутарыць з тымі, хто ўжо служыць, і адчуць адзінства аднадумцаў – бясцэнны вопыт. Очень много мероприятий, связанных не только с кадетством, но и с Великой Отечественной войной, и с вооруженными силами Республики Беларусь. Это очень интересно, массово, и очень сильно хочется поучаствовать в этом. Інтэрактыўныя пляцоўкі, выстава сучаснага ўзбраення, цэнтр прыцягнення для моладзі. У экспазіцыі пад адкрытым небам узоры тэхнікі Міністэрства абароны, унутраных спраў, пагранічнай службы і вартавальнікаў. Сваімі поспехамі і напрацоўкамі дзяліліся таксама прадстаўнікі военно-патрыятычных клубаў Гомельшчыны. Мы имеем самую уникальную подготовку, не имеющую аналогов на постсоветском пространстве. Наши воспитанники изучают водолазное дело, парашютно-авиационную подготовку, альпинистскую тактику, специальную тактическую медицину и многое другое. И защищаем нашу страну не только здесь, выступая на турнирах по боям без правил и по смешанным единоборствам, в том числе и в Российской Федерации и дальше. Поэтому ребята знают, что такое честь и достоинство свое и нашей Родины. У праграме першага дня форуму захапляльныя паказальныя выступленні. Кінолагі і іх верныя памочнікі дэманстравалі бездакорныя навыкі затрымання умоўных парушальнікаў мяжы. Затым маштабная ваенная рэканструкцыя вызвалення захопленага населенага пункта, дакладны алгарытм дзеянняў штурмавых груп і праца ваеннай тэхнікі. Другі дзень форуму абяцае быць насычаным на падзеі. У праграме пленум, канцэртная праграма і ўрачыстая цырымонія, якая стане сімвалам пераемнасці пакаленняў і памяці аб подзвігу продкаў. Вікторыя Шахварастава, Ольга Канавалова, Валерый Гапанько, телерадыёкампанія «Гомель». У Гомелі сёння ўручылі ўзнагароды супрацоўнікам сродкаў масавай інфармацыі. Урачыстасці правялі з нагоды прафесійных святаў, Дня друку і Дня работнікаў радыё, тэлебачання і сувязі. З журналістамі сустрэўся старшыня гарвыканкама Уладзімір Прывалаў. Сярод адзначаных творчая група тэлерадыёкампаніі «Гомель». Узнагароды ўдастойны спецыяльны праект «Дулах-121. Асуджаныя». Фільм прысвечаны гісторыі перасыльнага лагера. У яго аснове савецкая хроніка, матэрыялы дзяржаўных архіваў і прыватных калекцый, а таксама ўспаміны відавочцаў і удзельнікаў военных падзей. Это колоссальная работа, на которую действительно потрудились очень-очень многие. Была проделана работа по сбору архивного материала. Вообще, это уникальная история. Я просто советую посмотреть всем, кто еще этот фильм не видел. Его можно найти на сайте нашей телерадиокомпании ТВР Гомель-Бай. Вот. И, конечно, спасибо всем. Вот прежде всего, это здорово получать вот такие награды за труд, который ты делаешь не только ради себя, не только ради кого-то, да, но, наверное, и ради прошлого, ради истории, и ради будущего. За плённую творчую працу і актыўны ўдзел у інфармацыйным асвятленні грамадска-значных мерапрыемстваў Гомеля узнагароды атрымалі і прадстаўнікі рэспубліканскіх СМІ, якія працуюць на тэрыторыі рэгіёна. Мы, как курпункт по Гомельской области, по сути, универсальные журналисты, поэтому приходится бывать в любых местах, в любое время суток. То есть и на границе, и если паводок, и на торжественных мероприятиях. За это и любим профессию, она непредсказуемая. Каждый день дарит новые эмоции, новые знакомства. Ты бываешь в новых местах. Мяняются технологии и хуткасць перадачы информации, але сутнасць працы застаецца ранейшай – быць сувязным звяном паміж падзеяй і чалавекам. Разам з прафесійнымі журналістамі сёння шануюць і блогераў. Я очень люблю освещать
наши гомельские события, гомельские новости, красоту нашего города, насыщенность, наполненность, где что-то новое открывается интересное. И в своем блоге, в своем стиле, скажем так, я преподношу гомельчанам эту информацию. Дакладнасць, аб'ектыўнасць, законнасць. Менавіта прынцыпы работы СМІ сёння з'яўляюцца тым заслонам, што абараняе інфармацыйную прастору ад фэйкаў. Не толькі навучыцца маляваць, але і даведацца больш аб сімвалах роднай краіны. Напярэдадні Дня дзяржаўных сцяга, герба і гімна Рэспублікі Беларусь і Дня перамогі 95 гомельскіх першакласнікаў атрымалі карысныя размалёўкі. Падарунак падрыхтавалі тэлерадыёкампанія «Гомель» і грамадскае аб'яднанне «Белая Русь». Падрабязней далей у сюжэце. Сумесны праект тэлерадыёкампаніі «Гомель» і «Белай Русі» «Дзеці малююць радзіму» рэалізуецца другі год. Летась выйшла ў свет першая размалёўка, а сёлета, дзякуючы атрыманаму гранту, колькасць старонак вырасла ўдвая. Тыраж пробнай партыі 1000 экземпляраў. У Софіі Ермаковай ёсць абодва выданні. Я буду с удовольствием раскрашивать ее с моей младшей сестрой. Я очень люблю свою страну. Я горжусь, что я октябренок. Сегодня был очень важный праздник. Мне вручили в гимназии эту раскраску. Я ее буду раскрашивать цветными карандашами. Это мероприятие очень важное, потому что я горжусь своей страной и горжусь своей семьей. Кожная старонка не просто картинка, а навучальны дапаможнік. QR-код вядзе на тэлевізійны выпуск, дзе вядучыя паэтапна паказваюць і распавядаюць, як намаляваць, напрыклад, герб або сцяг Беларусі. Праз гэта дзеці знаёмяцца з сімваламі краіны, яе гісторыяй і дасягненнямі. У абноўленым выданні размалёўкі асаблівая ўвага нададзена сямейным каштоўнасцям і гораду Гомелю. В преддверии праздника государственных герба, флага и гимна мы презентуем наше новое издание и проводим открытые уроки. У преподавателей появилась возможность построить целый образовательный проект на основе нашего издания. Не только благодаря этому изданию, но все-таки базовые ценности закладываются в семье и в маленькие такие школьные годы. И те символы, которые размещены в этой раскраске, как видите здесь, в первую очередь есть семья, да? Есть наши знаковые спортивные достижения, наш символ нашего города Гомеля. Поэтому очень важно любить то место, где они живут, где они учатся, чтобы они гордились этим. У планах арганізатараў распаўсюдзіць выданне па раёнах, каб 1 верасня кніжку-размалёўку з сімваламі краіны атрымалі ўсе першакласнікі Гомельшчыны. Крысціна Іванушкіна, Александр Швыдакоў, Алеся Федарцова, тэлерадыёкампанія «Гомель». Менш чым праз месяц стартуе летняя аздараўленчая кампанія. Адказныя службы абмяркоўваюць арганізацыю якаснага і эфектыўнага адпачынку дзяцей. На тэрыторыі рэгіёна будзе функцыянаваць больш за 1150 лагераў рознай накіраванасці, спартыўныя, ваенна-патрыятычныя, лагеры працы і адпачынку. Усяго плануецца аздаравіць больш за 40 тысяч дзяцей. Падрыхтоўка устаноў ідзе ў адпаведнасці з планам. Спецыялісты займаюцца рамонтнымі работамі, добраўпарадкаваннем тэрыторый и пляцовак. В настоящий момент наиболее острые проблемные вопросы, которые были подняты контрольно-надзорными службами, устранены. Сейчас вот наладилась погода благоприятная для проведения подготовительных работ, поэтому в ближайшее время лагеря будут готовы. Больше за 70 лагераў будуць арганізаваны на базе цэнтраў дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Асаблівую ўвагу нададуць навучэнцам, якія знаходзяцца на кантролі. Пастаўлена задача забяспечыць іх 100% аздараўленне. Превалирующим являются такие формы занятости для всех участников, не только подучетных категорий, как участие в проектах вторичной занятости, индивидуальное трудоустройство, занятость в лагерях труда и отдыха. Да? Около 1200 таких учащихся планируется в этом году в лагерях труда и отдыха оздоровить. Также около 39 тысяч учащихся будет трудоустроено в неоплачиваемой форме занятости. Таксама плануецца рэалізацыя сумесных праектаў з прадпрыемствамі аграпрамысловага комплексу і жыллёва-камунальнай гаспадаркі.
Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Мастіч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Правоохранители в разгар весенних полевых работ продолжают скрывать махинации с топливом. Так, в Хуникском районе механизатор одной сельхозорганизации присвоил более 300 литров топлива. Между тем, тракторист в Октябрьском районе пополнил личные запасы за счет предприятия, похитив 200 литров дизеля, а его коллега из Гомельского района – 260 литров. Самый крупный факт зафиксирован в Добружском районе. Механизатор присвоил сразу почти 430 литров горючего. По всем фактам возбуждены уголовные дела. В Гомеле в отношении 22-летнего мужчины в отделе принудительного исполнения Центрального района возбудили 19 исполнительных производств. Туда вошли долги по алиментам, ущерб за мошенничество, административные штрафы и налоги. Общая сумма задолженности превысила 6,5 тысяч рублей. В настоящее время мужчина отбывает наказание в учреждении открытого типа, где он официально трудоустроен, а из его зарплаты ежемесячно удерживаются алиментные платежи. В Речице при попытке разжечь печь мужчина получил ожоги. Инцидент произошел по улице Чапаева. Стоит отметить, пострадавший использовал легко воспламеняющуюся жидкость. После оказания медицинской помощи мужчина направлен на амбулаторное лечение. В результате пожара поврежден ковер. Подразделения МЧС не привлекались. Уважаемые зрители, будьте внимательны в обращении с огнем. Следите за исправностью печного отопления, не допускайте перекала печи и не оставляйте ее без присмотра. Категорически запрещается использовать для розжига печи легковоспламеняющиеся и горючие жидкости. В случае пожара звоните по номеру 112. В городском поселке Лоев по улице Батова загорелся грузовой автомобиль. В результате повреждены кабина и шасси машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение противопожарных требований при проведении огневых работ. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Всеволод Гайдамак пополнит состав Гомеля. 23-летний форвард минувший сезон экстралиги начинал в Бресте, где за 10 матчей набрал 7 очков при показателе полезности +2 и 4 минутах штрафа. После перехода в Гомель провел 4 матча и добавил в актив 3 результативных балла. Однако позже покинул команду. За свою карьеру Гайдамак становился победителем мирового Кубка Вызова и завоевывал серебро юниорского чемпионата мира. И еще о трансферах. Никита Анохин остается в Гомеле на следующий сезон. С хоккеистом достигнуто соглашение о подписании нового контракта. В прошедшем сезоне российский защитник провел 16 матчей в регулярном чемпионате плей-ин и плей-офф, отметившись 9 очками при показателе полезности +5 и 2 минутах штрафа. Женская команда футбольного клуба «Гомель» крупно проиграла на выезде Могилевскому Днепру. Хозяйки выиграли у Гомеля со счетом 11-1. По дублю сделали Косарачи Окпе, Валерия Барбаренко, Дарья Стишко и Марина Пушкарь. По разу отличились Полина Гирщиц, Ксения Кулешова и Мэри Адареми. У зелено-белых единственный мяч забила Анна Реут. Определена символическая сборная 25-го тура чемпионата Беларуси по мини-футболу. В топ попал и игрок гомельской команды. Это вратарь БЧ Михаил Зрубович. А его одноклубник Иван Заяц-Матиевский признан автором лучшего гола тура.